Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. І гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але, як і звычайна, глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube, на маёй асабістай старонцы ў Фейсбуку таксама ідзе прамая трансляцыя. 25 сакавіка 1918 года абвясцілі аб стварэнні незалежнай Беларускай Народнай Рэспублікі. БНР праіснавала не так ужо і доўга, але за гэтыя некалькі гадоў яе існавання было шмат зроблена для развіцця беларускай культуры, для развіцця і захавання беларускай мовы. Пра тое, як падзеі 1918 года паўплывалі на далейшае развіццё беларускай культуры, мы сёння і пагаворым з маім госцем, мастаком Алесем Пушкіным. Добрый день, Алесь. Прывітанне, сябры. Спадар Алесь, давайте, можа быць, крыху не пра творчасці мастацтва, а для пачатку, для разгону, як кажам, на такія чалавеча і, можа, крыху палітычныя такія тэмы. Асабіста для вас 25 сакавіка што азначае? Як для чалавека, з аднаго боку, а з другого боку, як для мастака? Гэта шчаслівая пара майго юнацтва. Мне 23 гады, 1989 год. Я студэнт 4-го курса Беларускага дзяржаўнага тэатральна-мастацкага інстытута. І калі я паездзіў па Вільні, калі я з'ездзіў на выставы ў Маскву, Петербург, я ўбачыў, што пачалася там вельмі такая цікавая пара, як такі сац-арт, творчасць такая. І я студэнтам ужо тады задумаў зрабіць 12 плакатаў першых беларускага дэкларатыўнага мастацтва сац-арт, прысвечаны 71-м угодкам Беларускай Народнай Рэспублікі, і вырушыць з імі ад свайго тэатральна-мастацкага інстытута да плошчы Леніна тагачаснай, каб падножжу гэтага стода ускласці гэтыя першыя творы беларускага сац-арта, дэкларатыўнага мастацтва. Ну, весна. 120 студэнтаў рынули за мной на праспект тагачасны ленінскі. Ну і, вядома ж, гэта было трохі лапідарна, але шчаслівы момант такого свабоднага часу, што я за гэта нават і малы тэрмін лічы атрымаў. Гэта 2 года умоўна, тады суд быў, але арыштавана было 36 чалавек. І вот першыню гэтае новае неба над новай краінай, рэальная такая перабудова, галоснасць увайшло ў маё жыццё. З тых пор для мяне тэма БНР і новай Беларусі, гэтай нашай дзяржаўнасці, якая пачалася ў 18 годзе мінулага стагоддзя, стала адной з такіх стрыжнявых тэмаў маёй творчасці. Я потым магу расказаць, як гэта далей развівалася. Ну, безумоўна, мне просто цікава, а пра саму Беларускую Народную Рэспубліку, пра тое, што она была ў гісторыі нашай краіны. Вы калі даведаліся? Потому што я са школы, з гісторыі БССР не памятаю, не было. І на тады ў курсах гісторыі КПСС, што нам чыталі ў нашым беларускім дзяржаўным тэатральна-мастацкім інстытуце, не было гэтай тэмы. Лежачы на печы, на канікулах у 1989 годзе, у пачатку зімовыя канікулы, я прачытаў Ластоўскага кароткую нарыс гісторыі Беларусі. Ну і, вядома ж, даведаўся пра душ Душэўскага і першы шкіц бел-чырвона-белая сцяга. Адразу папрасіў маму нашыць мне на джинсовую куртку, тады былі варонкі модныя, памятаеце? Турэцкія. Турэцкую, да, такі вялікі бел-чырвона-белы сцяжок. І, дарэчы, хадзіў, ніхто не звяртаў увагу, проста ніхто не ведаў, што гэта такое. Ну, а калі ўжо прыйшлі вясновыя канікулы, вось всё і пачалося. 25 сакавіка 1989 года гэта нараджэнне мяне як грамадзяніна. Это моя першая выстава такая. А вот вы даведаліся, што ад Ластоўскага, з твораў Ластоўскага, што была такая БНР, што быў бел-чырвона-белы сцяг, а ўвогуле потым пра тое, калі ўжо самі вырашылі, што вот я буду мастаком, калі ўзнікла, конечно, цікавасць, а вот што ў тыя часы
рабілі беларускія мастакі, вот што яны малявалі, як вот з'яўленне незалежнай краіны, рэспублікі адбілася на іх творчасці, вот цікавіліся не, вот І вось знайшлі? тады Язэп Драздович, ягонае аздабленне гэтых газет, графіка. Потым ўжо значна пазней, у 2012 годзе з Юрасём Юркевічам, калі я рабіў выставу ў ЕГУ па новым адкрытым дакументам Літоўская дзяржаўная нацыянальная архіва, я ўбачыў, сколькі было афіш, графікі, маляванак менавіта выпускнікоў і навучэнцаў таварыства беларускай вот, гімназіі, ну, беларускай гімназіі ў Вільні і таварыства беларускай школы, як яны тварылі. Ну і вось не так даўно прачытаў дзённікі Язэпа Драздовіча, як ён і ў Беластоку працаваў. Я зразумеў, што творчасць БНР падштурхнула творчасць вельмі нешматлікіх мастакоў, вельмі. І дагэтуль гэта так і ёсць. Паглядзіце, колькі ў нас і акадэміі мастацтв выпускнікоў, а людзей з выразна такім contemporary art, з сучасным выразнікам такой палітычнага падтэкста, мы можам ведаць толькі некалькі. Это Марына Напрушкіна, там, вот, Михаил Гулин і, па сутнасці, Сергей Шабохін. Вось такіх вот некалькі людзей, которые могуць нешта яшчэ працаваць у рэчышчы сучаснага мастацтва, contemporary art, вось на тэмат нашага вось нацыянальнага адраджэння і палітычных такіх тэматаў. Все астатнія хаваюцца. Ну, гэта вы зараз пра сённяшні дзень кажаце. А вот все ж таки мне цікава вот той час, вот 18-19, там вот 20-е гады, наколькі вот тэма незалежнасці была актуальная у творцаў. Так, Філіповіч. Вось давайте успомнім гэтых такіх сідзаністаў, маладых мастакоў, которые тады пачыналі. Гэта выпускнікі Віцебскага мастацкага вучылішча. Это вось па сутнасці і адразу Філіповіч. Яго такія свядомыя, выдатныя, і бітва на Нямізі, такая мадэрнісцкая карціна, ўсё, крананне гісторыі. Ну і наўскідку яшчэ прыходзіць, конечно, вось Ахола Вало яшчэ такі, Счымінскі, вось такія мастакі, которые новага мастацтва паднялі сцяг. Для таго часу. Яны нейкае новае слово на той момант у мастацтве сказалі? Так, яны сказалі сваё новае слово і асабліва ў новай форме. Сапраўды паглядзіце, як яны па-новаму пачалі пісаць. Філіповіч, і Счымінскі, і вось. Я не адношу сюды і Віцебскую школу Малевіча Шагала і Уновіц, бо яны так былі больш прыхільнікі левай ідэі, вот, і інтэрнацыянальнай бальшавізму. Вось гэта Татлін і Малевіч, вот гэты антаганізм Татліна і Малевіча все-таки меў акрэсленне, што выспяванне гэтай новай рэвалюцыі, новага чалавека, новага строя і апяванне яго ў новай мастацкай форме. Вось это шчасце, што яны ў нас у Віцебскі дзейнічалі, але адносіны да нашага нацыянальнага сапраўднага вот БНР не маюць абсалютна ніякага. Чаму? Як так атрымалася? Раней яны, напэўна, калі ўжо 18, 19, 20 до 24 года працавалі, яны проста гэтую ідэю не ўспрынялі сур'ёз і не ўбачылі ў ёй глыбіні. А ўжо мы мастакі, напрыклад, перабудовы пасля 1985 года суполка «Пагоня» узнікла, правда? Якія грандзёзныя выставы 94, 95, 96, 97 год, 99. Вот нават 20-годдзе суполкі «Пагоня», цудоўная выстава ў Палацы мастацтв показала эту рэтраспективу, што менавіта пасля 92, 3, 4 гадоў, пасля аб'яўлення незалежнасці ўзнікла сапраўды акрэсленая плынь беларускіх мастакоў. Вот Марачкін, Кулік, першы пачатковы, а Владимир Якубович Крукоўскі, аўтар «Пагоні», так? Яны ўжо не проста думалі пра форму мастацкую новую, правда, а яны пад гэтым трывалы нацыянальны грунт шукалі. Гэта цудоўная. Вось чым розніца суполкі «Пагоня» 90-х гадоў і Віцебскага Уновіса і Віцебскага новага мастацтва 1920-х гадоў і школы Шагала. Вот мы, дарэчы, зараз гаворым пра там вот цяперашнія, ну не цяперашнія уже, там, скажем, 90-е гады, як там што малявалі, як мастакі. У нас вот спадар Алесь прынёс некаторыя там выявы, каб можна было паглядзець. Мы папросім нашага адмысловага відэарэжысёра, каб ён паказваў падчас нашай размовы. Калі ласка, спадар Алесь, вот вы сказалі, што на тыя часы
мастакі не пранікліся, ну я маю на увазе там 18-19 гады мінулага стагоддзя, не пранікліся вот самой ідэяй, можа быць, незалежнай Беларусі. У той же час вот я гляжу, скажем, літаратары, яны пранікліся. А чаму вот мастакі так тармазнулі? Мастакі рэч сама ў сабе. Мастак не залежыць, ён жыве ў вежы са сланёвай косці. І калі спадар Казімір Севярынович Малевіч рабіў сваё стваранне новага мастацтва, ён жа ж па сутнасці тварыў на века і як у вежы са слановай косці, як ідэю гэты супраматызм зрабіў. Так? Шагал жа таксама рабіў лірычныя, чыста асабістыя працы, звязаныя з каханнем, з Віцебскім. Так? Ну і вядома ж, калі папытаўся зрабіць Леніна, вот белая яго работа, Леніна, які як паец ходзіць на руках, як блазін, так? То потым гэта і прадвасхіціў далейшы Галакост, і вось гэты вот чырвоны тэрор, вот цудоўная вот велічэзная белая яго работа. Вось там ён адзінай працы сваёй прадвасхіціў як бы будучыя катаклізмы. Вось яны мастакі гэтых часоў 18, 19, 20 гадоў, яны ўсё-такі, бачыўшы такой новы злом, новую рэвалюцыйную сітуацыю, новую пабудову такой дзяржавы, улады, пыталіся яе апець і пазанацыянальным. Інтэрнацыяналісты, назовем іх так. А літаратары, узвышша, маладняк, яны ж наадварот все шукалі сваё. Нават апяванне свайго, стварэнне новых словаў, правда, як і ў Чэхіі будзіцелі. Гэта ж Владзімір Дубоўка, якія словы ствараў. Вось. Мова літаратурнае развіццё, так, яе. Тарашкевіча, вот, потом же ж вось это унармаванне мовы. Это быў вельмі цудоўны працэс, который меў пад сабой вялікую нацыянальную глебу. Ну, але са спазненнем на 70 гадоў, назовем так, суполка з пагоня выправіла гэту сітуацыю. І мы цяпер нават маем, глядзіце, в рэальнасці сёння мы можам наведаць гэта кавярню, дзе вісіць шыльда неустаноўленая БНР, звяшчэнне ўставной граматы, і там паглядзець сённяшнюю выставу суполкі пагоня. Ці прыехаць 25 сакавіка 2019 года ў мястэчка Бобр і на цэнтральным пляцу убачыць апошнія артефакты, якія Пушкін выстаўляе ў гэты дзень менавіта чыстага мастацтва. Я нагадаю, што вёска Бобр – гэта тое месца, дзе зараз жыве, творыць і вытварае розныя цуды вось наш сённяшні госць. Правінцыяльны мастачок, вясковы, Пушкін, з-паміж пушчу балот беларускай зямлі. Дарэчы, а як мясцовыя улады, назовём іх так, ставяцца да вот вашых гэтых перформансаў? Унікальная рэч. Я ж мастак, сябра афіцыйны, я вот сёння горды рэпрэзентаваць Віцебскую абласную арганізацыю Беларускага саюза мастакоў. Я таксама у нечым звязан з Віцебскай школы. Чалавек пры корачцы, да? Так, пры корачцы. І вось, гэта мяне і ратуе. Бо калі вынашу, як я раблю любы пікет, любую вось такую арт-контэмпары, які-то экшн, да? Я вынашу эцюднік, стаўлю нескончаную апошнюю працу і пачынаю пісаць. Потым сябры мае дапамагаюць прыносіць стойкі і выстаўляюць яшчэ карціны. Потым мы у апошнюю чаргу чапляем чырвона-белыя сцягі, ну і тут прыязджаюць міліцыя, выбегаюць старшыня сельсавета і кажа, ну што это такое, што? Я говорю, ну натхненне, пленэр, вольнасці. Ну вот хочу маляваць. Ставлю эцюднік, пішу вясну, пры любой надвор'е, так? Ну, яна говорить, ну, а флаг зачем? Белокрасным. Я говорю, ну як же, з натуры. Знаете, мастакі ж пишут натюрморты, яны ж раз ставят бутыльку и рыбу и малююсь. Так? Ну, я выбачаюся, мы перервемся на невеличкую паузу. Короткий выпуск новинок на Еврорадио. Я нагадаю, что это сумесный стрим Еврорадио и Е-промовы. У нас у гостях Олесь Пушкин. Глядите нас.
Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. На скрайку Мінска ў Курапатах, месцы масавага пахавання ахвяраў сталінскіх рэпрэсій, невядомыя павалілі больш за дзесятак крыжоў. Гэта падобна на спробную правакацыю, напісаў Павел Северынец у Фейсбуку і змясціў фотаздымкі. Сітуацыя са скаргай кіроўцаў Мінск-Транса на невыносныя ўмовы працы на кантролі ў Мінгарвыканкама. Пра гэта заявіў мінскі кіраўнік Анатоль Сівак. Кіроўцы скіравалі сваю скаргу і ў пракуратуру, і Міністэрства працы. Пасля гэтага з'явіліся весткі, нібыта кіраўніцтва Мінск-Транса прымушае кіроўцаў адклікаць подпісы пад скаргай. Таксама кіраўнік Мінска зазначыў, што не плануе дэмантажу тралейбусных ліній у Мінску. Тралейбус будзе функцыянаваць як экалагічны від транспарту. 20 сакавіка у 15:00 у Салігорску выбухнула кацельня. Дакладней, не ў Салігорску, а пад самім Салігорскам у вёсцы Хорастава. Там абвалілася адразу ўся кацельня. На месца здарэння прыехалі супрацоўнікі МНС. Пры інцыдэнце былі пашкоджаныя сцены, перакрыццё і дах будынка. На шчасце, няма пацярпелых. Абмяжоўваць рух легкавікоў у цэнтры сталіцы не плануюць, паведаміў старшыня Мінгарвыканкама. Трэба развіваць грамадскі транспарт і праблему вырашаць праз дарожныя знакі, лічыць ён. Вікторыя Азаранка на старце тэніснага турніру ў Маямі ў 3 сетах нанесла паразу славачцы Дамініцы Цыбулкавай. Затое з прычыны кепскага надвор'я адклалі матчы з удзелам іншых тэнісістаў Веры Лапко і Іллі Івашкі. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. І разам з мастаком Алесем Пушкіным мы разважаем на тэму, як абвяшчэнне і існаванне ўвогуле Беларускай Народнай Рэспублікі паўплывала на развіццё беларускай культуры. Спадар Алесь, я вот вас спыніў напрыканцы першай частцы так на ўзлёце, як вы расказвалі, як вам зараз атрымліваецца ладзіць святкаванне 25 сакавіка ў сваёй роднай вёсцы. Вот ўсё ж такі, вот паставілі вы этюднік, малюеце Картину свободы. Чырвона-белы сцяг, прыязджае міліцыя, прыбягае ўвесь потны спалоханы старшыня. І як атрымліваецца ўсё ж такі адкруціцца, адбрыкацца, ці заканчваецца ўсё гэта кутузкай, там, варанком? Один раз толькі скончылася кутузкай, калі я выставіў 8 шпакоўняў, і еўрапейскі сцяг, і бел-чырвона-белы. І таму міліцыянер, начальнік крымінальнага вышуку сказаў: Рабович, падпалкоўнік, колькі будзеш стаяць? Я кажу: як мальчиш, кибальчиш, нам бы день простоять, до ночь продержаться. Он говорит: не, сворачивайся. Я говорю: не, ну тогда будем бодаться. Ну и навалились, и затягнули меня в посторонок, и потом суд был, дали $400 штрафу. Ну, теперь пераліку. Один раз был он. А так, звычайно, мастак мае натхненне, мае билет сябра Саюза мастакоў Віцебскай абласной арганізацыі. Ён піша твор, все. И асноўнае пытанне такое: так колькі у цябе будзе гэта натхненне? Я кажу: цэлы дзень, пакуль светавы дзень я тут стаю. Для чаго? Каб больш людзей пабачыла, што мы жывыя, што Беларуская Народная Рэспубліка — это творчы праект. Толькі без гвалту, толькі без якогось такого, злобы, а крэатыўна, творча, яскрава, якімі-то такімі перформансамі, творамі, адкрыццём галерэі. У мяне, дарэчы, падсумоўваючы пэўны наш адмежак размовы, хочацца сказаць, што гэта пачалося ў мяне ў 89 годзе, і дагэтуль я, па сутнасці, раз год падыходжу да ідэі стварэння Беларускай Народнай Рэспублікі вельмі крэатыўна. Бо, нарэшце, мы ведаем, што свет не признае терроризма, свет не признае гвалту, свет признае и любя креативность, мастацтва.
и причем доброе мастацтва, правда, не злое какое-нибудь, там, как картины ж были не злые. И вот первая моя праца, вот эта картина «Свободы», которую можно поглядеть, проиллюстрировать, и нам пишется 20 год, и нам все светлее и светлее. Песню, картину «Свобода» покажите нам, калі ласка. І далей гэта развіццё знайшлося ў тым, што калі я працаваў на рэстаўрацыі Магілёўскай катэдры, то вясной 96-го года, таго вядомага года, калі ведаеце, была гарачая весна 96-го года, после 25-го, я по благословению кардинала Свёнка распісаў гэты плафон, дзе вся наша гісторыя, все наши, по сутнасці, новыя такія духовныя аўтарытэты, і кардинал Казімір Свёнтак, і тагачасная першая выява папежа Яна Павла II, который надаў яму. Это роспіс у Магілёўскім катэдральным касцёле. І потым вось гэтыя contemporary арт, мастацкія карціны, перформансы, акцыі, хэпнінгі, яны заўсёды былі ў мяне не проста палітычныя, зробленыя ў дзень 25 сакавіка, у дзень абвяшчэння нашай новай дзяржаўнасці, калі на мапе свету з'явілася такая краіна Беларусь. А яны яшчэ мелі пад сабой ясны пасыл. Толькі мастацтвам, толькі якімсьці вот таким вот цудоўным творчым шляхам мы будзем будаваць сваю краіну. Дарэчы, вось мне спадабаўся вельмі ваш выраз, вот вы сказали, БНР – это творчы працэс. Творчы працэс. І зараз то, што робіцца ў мінулым годзе, мне даволі спадабалася выдатна з гэтым канцэртам. Ну, а ў гэтым годзе так трошки адбылося раздрабненне, але я за канцэрты ў гэты час, я за тэатральныя пастаноўкі. Я учора прыязджаў міма гэтага палаца мастацкай гімнастыкі. Я падумаў, як бы цудоўна стукнула ідэя 25 сакавіка, які-нибудь чэмпіянат Еўропы па мастацкай гімнастыкі, дзе Беларусь займае адно з важных месцаў. Нашы беларускія гімнасткі цудоўная ж, правда? Зрабіць з гэтымі бела-чырвона-белымі стужачкамі, з прыгожымі дзяўчатамі 13-14-гадовымі, з нашымі міліційнай станютай. Вот я толькі знялі з языка, я хацеў сказаць, што трэба Пушкіна з міліційнай станютай пазнаёміць, каб яны разам... гэтыя рэчы. Але асабліва, я ўпэўнены, нашы гэтыя цудоўныя маладыя дзяўчаткі, якія проста прагнуць славы, прагнуць чэмпіёнскіх тытулаў, яны бы кідалі гэту булаву і гэтыя бел-чырвоныя стужачкі, правда? Гэту гетьманскую булаву Константина Астрожскага і бела-чырвона-белыя стужачкі ў паказальных выступленнях на адкрыцці еўрапейскага чэмпіяната па мастацкай гімнастыкі 25 сакавіка 2022 года. І потым бы іх усіх забралі і аштрафавалі на $400 кожную. Не арыштавалі, наадварот, гаварылі, вот так мы сваю гісторыю пераводзім не ў Майдан, у які-нибудь там такі супрацьстаянне, каб паліць пакрышкі, ці там потым забітых, вось як, на жаль, на Украіне 10 000, правда? А мы пераводзім у спартовае спаборніцтва, у мастацкія выставы. Суполка Пагоня ў свой час цудоўна запачаткавала гэтыя выдатныя выставы з інсталяцыямі ў палацы мастацтв. Колькі было цэнзуры, колькі раздушэнняў было. І ўрэшце рэшт это звялося да выставы ў якім-то звычайным кафе, правда? Хаця, яшчэ некалькі год назад і Кастуся Каліноўскага, вось паўстання 150-годдзя, мы цудоўна адзначалі ў палацы мастацтва. І 500-годдзя арт-творча Рубон, велічэзнай грандзёзнай выставы, мы адзначалі перамогу падворшай у палацы мастацтва. Цудоўная ініцыятыва, творчая. Это вот словы зараз Алеся Пушкіна, цудоўная ілюстрацыя да размоў пра мягкую беларусізацыю. Так, і гэта наш беларускі шлях. Я маю на ўвазе тое, што былі выставы ў палацы мастацтва, а зараз яны ў кафе. Былі летась цудоўны канцэрт на пляцоўцы ў цэнтры сталіцы, а зараз раскідалі пары. Ну, у Гародню і на Кіеўскі сквер. Вось так. Можа быць, это і сапраўды адна з вось гэтых, як вы кажаце, адкатаў беларусізацыі і антыбеларусізацыі. Але шлях беларускі мы намацваем свой. Шлях культуры, цярпімасці і крэатыўнасці, правда? І дабрыні. Прыгожыя спартоўцы, прыгожыя маладыя мастацкія гімнасткі з бела-чырвона-белымі стужачкамі. Ну што можа быць лепей вясной? Весна, вольнасць і каханне. Дарэчы, вось 25 сакавіка вы у сябе ў родным Бабры. У Бабры, а 12 гадзіне на цэнтры плошчы будзе пленэр вольнасці, зноў будзе стаяць мастак і пісаць якую-то карціну. У прынцыпе, вот мы зараз маем две афішы. Дзень волі ў горадні і дзень волі ў Мінску ў Кіеўскім скверы. Я прапаную 3 афішы зрабіць. І дзень волі ў Бабрах,
і сказаць: сябры, чаму не ў Браславе, чаму яшчэ хто-то ў Слуцку не зробіць, чаму жывуць жа людзі цудоўныя, чаму ехаць з Краснаполля ў Гародню на канцэрт. Зрабіў Краснаполлі, пастаў трыбунку, возьми гітару і брынчы там якія-небудзь музыкі спявай. Давайте, сябры, адзначаць 25 сакавіка ў Крупках, Брагіне, Забалотці, Бабры. Ну, прынамсі, у Мінску 2 мільёна, правда? Яны сходзяць на кіёвскі сквер. У Гародні 400 000 таксама сходзяць на сваё свята. Ну, а астатнія рэгіёны, каб наша краіна, і было б цікава вам, журналістам, зрабіць такую інтэрактыўную мапу і глядзець: так, што ў нас сёння 25, 9:00, пачынаецца, там падрыхтоўка, там стрым уключаецца ў Мінскі, носяць трыбуны, там, у Бабры ставяцца мольберты, у Браславе лодкі выстраюцца, і ветразі надзімаюцца бела-чырвоныя, і там рэгата, як у польскія часы, правда? У Слуцку там якісь вайскоўцы пачынаюць шыхтавацца, і гэта была б цудоўная карціна Беларускай Народнай Рэспублікі. Мы ёсць беларусы. Ясны пасыл, бо зараз вельмі вялікая небяспека вось такой паўзучай інкарпорацыі. А калі б мы 25 сакавіка паказвалі хоць бы раз у год гэтую інтэрактыўную карту і стрымы з усіх краін і куткоў гарадоў, да, а потом яшчэ Нью-Йорк уключаецца, і сапраўды Варшава, і Вільня, і гэтак далее, так? Але ж, што важней? Варшава ці ўсё-такі Браслаў? Варшава ці ўсё-такі Бобр? Таму 25 сакавіка у Бабры. А 24, ну вот запрошаны на кіёўскім сферы выступіць. Ну што павінен? Мастак прыйсці і паказаць нейкі твор, правда? Дарэчы, вот мне цікава вашае меркаванне. Зараз вялікія спрэчкі, там ледзь не да лаянкі даходзіць, калі кажуць: што гэта, мы тут хацелі, каб вы нам зрабілі ў Мінску, як у мінулым годзе, а вы тут, вам нешта там не так сказалі, вы завярнуліся і паехалі у горадню. Вот як вы ставіце да таго, да ўсёй гэтай сітуацыі? Прымірэнча. Сябры, у гэты дзень чым больш акцый, тым лепей. Так, людзі ахвяравалі грошкі, і зараз это асноўнае пытанне, чаму не робіцца эта акцыя ў Мінскі. Не, як можам зробім у Мінску, як можам зробім у Мазыры, у Віцебску, у Гародні, у Гомелі, правда? Таму прымірэнчая моя пазіцыя. Ну што ж, у гэтым годзе так склаліся абставіны. Я за тое, каб мы схадзілі і на асамблею 23 запрошаны ў Вікторыю, так? І 24 хто можа з Мінску спакойна з сем'ямі сходзіць на дазволены мітынг у кіёўскі сквер, а хто багацейшы можа заправіць машыну, да сапраўды з'ездзіць у Гродна, ды там больш будзе культурная такая і мастацкая, бо ў кіёўскім скверы, напэўна, будзе больш палітыкі. Вось. Хто-то вось, як мастакі, выйдуць на радзімую АЗ Падраздовічу, Віцебскія, і гэты дзень накрыюць паляну, памалююць, як на карцінах Пірасмані, вып'юць рог віна, памянуць АЗ Падраздовіча, напишуць какую-то вясновую, хотя бы зялёную лінію нейкую мазнуў, як грузінскі мастак. Вот мазнул один мазок, устал, надо выпить вина. Ну и вот зрабіць выезд такі на пленэр, ці успомніць гэта ж Віцебскага у Новіса і прайсці з якім-нибудь бела-чырвона-белым квадратам па Віцебску, зрабіць які-нибудь такі хэппінінг. Ну, это ж цудоўна. У свой час Ігор Кашкурэвіч і рабіў нават перформансы, прысвечаныя як бы перамога над сонцам і пахаванне Казіміра Малевіча з Людмілай Русавай яны рабілі. Это не было, конечно, палітычных падтэкстаў, але это ж было звязана з нашым новым мастацтвам. Таму я заклікаю, сябры, прымірэнчая пазіцыя у гэты дзень святкаваць у ўсіх формах мастацкіх, палітычных, шэсцях, але без гвалту, без падрываў, без нейкіх такіх экстрэмаў, бо гэта свята вясны, свята нашай новай беларускай дзяржаўнасці 20-го стагоддзя і цяперашняй Беларусі. Ну, я, прынамсі, таксама лічу, што добра, што і ў Гродна будзе вялікі канцэрт. Нарэшце, Гродна пабачыць на адной сцэне, там і Дзецюкову, і Краму, і Лявона Вольскага, Вайцюшкевіча, чаму не? Добрае ў Мінску. Ну, хай, да, хай гэта не стадыён Дынама і не оперны тэатр, а кіеўскі сквер,
але ж магчымасць. Так, прынамсі спробы былі, прасілі, абгрунтоўвалі і цудоўна зрабілі на стадыёне Дынамо, я не сумняваюся. Але не наша віна, што гэты рэжым не даў нам у гэтым годзе вось так шырока ў Мінску сасвяткаваць. Таму распаўзаемся па Беларусі. Шупальцы свае такія, бел-чырвона-белыя. Свядомыя. Алесь, я яшчэ хочу такі момант. Яно праслізнула, але больш падрабязна, калі можна. Вот вы сказалі, спачатку выставы былі там і ў тым жа самым палацы мастацтва, вот зараз вымушаныя там толькі ў кавярні выстаўляцца. Але вот цэнзура. Наколькі цэнзуравалі і выставы, і працы, і саміх мастакоў? І з'явіліся два важныя чыннікі. Раней яшчэ маем дакументы 97-8 года, калі намеснік міністра культуры Гідройц падпісваў, што ён здымае з выставы суполкі пагоні, браў на сябе адказнасць, чыноўнік Мінкульта, што ён прайшоў і зрабіў цэнзуру, загадаў зняць гэтыя працы. Не сцісняўся вот так вот Гідройц падпісваць. Цяпер з'явіўся механізм у самім кіраўніцтве Саюза мастакоў у асобе вось такого намесніка старшыні Саюза мастакоў па выставачнай дзейнасці Леаніда Ходабатова. Ён і ёсць наш такі палітычны цэнзор. На любой выставе, што там ты прыносіш, ён, конечно, глядзіць найперш ужо з боку вот такого мастацкага ўзроўня, і калі здымаюцца якія-то працы, то ўжо не трэба пеняць на Міністэрства культуры, на цэнзуру. Гэта вы, мастакі, знялі нізкага мастацкага ўзроўню працу. Вось. І з'явілась другі чыннік. Мастак сам унутры пачынае баяцца. Пачынаецца самацэнзура. Вось мы баімся якую-то вострую тэму. Напрыклад, вастрэйшая зараз тэма, которую, можна сказаць, это вот апошнія вось гэтай паўзучай інкарпорацыі і трагедыі вось гэтай звязанай з вайной на Украіне, вось, і з Расіяй. Хто з нашых мастакоў паспрабаваў у мастацкай форме, акрамя мастацкай суполкі пагоні, што мы з'ездзілі на Украіну, напісалі там пленэр у Песках, выставілі гэтыя працы. Ні адна зала ў Мінску не дала нам дазвол выставіць. Вельмі шмат людзей я апрашваў, каб паехаць. Ніхто не хацеў ехаць, баяліся. Толькі смельчакі паехалі туды на Донецк памаляваць, так? І вось з'явілась самацэнзура. Мастакі не хочуць самі кранацца такіх складаных, цяжкіх тэм. Можа быць, толькі старшае пакаленне, вот Алексей Антонович Марачкін, так, дагэтуль працуе ў гэтым рэчышчы. Нават ён крышку ўжо шмат увагі удзяляе гэтым палітычным працам. Можна трошкі ўжо і меней, больш філасофскі падхадзіць. Але старая гвардія мастакоў толькі не баіцца вось такія вот браць актуальныя тэмы страты незалежнасці. Паглядзіце на апошнюю выставу Белгазпромбанка, вот восеньскі салон. Яшчэ год назад былі працы там мастака цудоўнага пра снегавікоў, як міліцыя збівае снегавікоў, так? Прозвішча яго вось можна ўзгадаць. І у гэтым восеньскім салоне 2018 года ўвогуле ніякіх палітычных тэмаў не было. Пра што это кажуць? Это кажуць пра тое, што вельмі стараюцца маладыя мастакі, каб не нашкодзіць свой далейшы лёс творчы, абыходзіць гэтыя тэмы. Па свайму я магу сказаць, што мае выступы і 89-го года, і 90-го, і вось гэтыя вот тачка гноя для Лукашэнкі, правда, перформанс, яны стварылі тое, што за ўсе гэтыя 20 год ні адзін дзяржаўны музей, ні адна дзяржаўная фірма мне не заказала на бюджэтныя грошы ніякай працы. Астаюцца толькі прыватныя заказчыкі і касцёл. Всё. А после этой царквы, і як і нас гарэла, дзе на судным дне Лукашенко быў, все, і папы расійскай праваслаўнай царквы проста як агня шарахаюцца ад гэтага Пушкіна. Дзякуй вялікі, гаспадар Алесь. На развітанне пару слоў такіх віншавальных до 25 сакавіка грамадзянам Беларусі. 25 сакавіка гэта вясна, вольнасць і каханне. Вясна нашай дзяржавы Беларусі, якая зараз на мапе палітычнай свету ўсё больш і больш становіцца вядомай. Вольнасць гэта вы павінны, і мы, і вы выдавіць сябе раба, перастаць баяцца, не бойцеся, сябры. І каханне гэта вясна і свята першых пацалункаў, першых кветак,
першых промняў сонца, новага неба над новай краінай. Дзякуй вялікі, Алесь Пушкін, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і е прамовы. Слухайце, у нас сёння шмат цікавых эфіраў.